Радыё Радекс, падкасты Міколы Дзядка. Размовы з людзьмі, якія змяняюць Беларусь. Смелая палітычная аналітыка, вызваленчая адукацыя і радыкальныя высновы. Радыё Радекс. Твой пропуск у тэрыторыю свабоды. Паслухай сам, парай сябрам. Вітаю, сябры! З вами Радыё Радекс, 11-й выпуск. І сёння у нас адукацыйны падкаст. У адным са сваіх падкастаў я ўжо разабраў такую ідэалогію, як лібертарыянства. Дарэчы, хто не слухаў, абавязкова паслухайце. А сёння у нас гаворка пойдзе пра нацыяналізм. Заўважце, што слова нацыяналізм у палітычным дыскурсе ў Беларусі гучыць амаль няспынна. Яно гучала ў 1920-е, у 30-е, у 90-е, ну і вядома зараз. Гэта тлумачыцца проста. Беларусь, як зрэшты і большасць еўрапейскіх дзяржаваў, узнікла на аскепках імперый. То бок мы постімперская, посткаланіяльная краіна. І без нацыяналізму ў такіх выпадках ніяк. Ён быў і будзе заставацца важным, а часам і галоўным аспектам унутранай палітыкі. Асабліва для Беларусі, дзе за права на першынства змагаецца адразу два ідэнтычнасных праекты – расійскі і, уласна, беларускі. Аднак што ж такое нацыяналізм? Пойдзем па парадку. Вызначэнняў, як заўжды, процьма. Я пастараюся прывесці вам такое сярэднеарыфметычнае з іх. Нацыяналізм – гэта палітычная ідэалогія, якая лічыць нацыю галоўным аспектам палітычнага жыцця, галоўным фактарам дзяржавастварэння і імкнецца усталяваць яе ў якасці галоўнай каштоўнасці грамадства. То бок, па-першае, нацыяналізм – гэта цэльная палітычная ідэалогія. У яе ёсць мэта, сродкі, гістарычны багаж, фізічныя носьбіты, людзі. Па-другое, нацыяналізм мае на ўвазе ідэнтычнасць. Ідэнтычнасць – гэта ўяўленне чалавека ці групы людзей аб тым, што яны ёсць. Гэта разуменне таго, што ёсць шэраг выразных прызнакаў, якія адрозніваюць тваю супольнасць ад іншых. Вельмі важная характарыстыка нацыяналізма – гэта правядзенне рысы між мы і яны. Па-трэцяе, нацыяналізм мае на ўвазе дзяржаву. Гэта відавочна, бо дзяржава – гэта сукупнасць бюракратычных інстытутаў, якая найлепшым чынам дазваляе адмежаваць адну групу людзей ад іншай, паставіць пад жорсткі кантроль культуру, адукацыю, медыа і тым самым кіраваць вытворчасцю сэнсаў, фарміраваць дыскурс. Без такога інструмента, як дзяржава, рабіць гэта даволі цяжка. А нацыя, такім чынам, гэта сукупнасць людзей, якія жывуць на адной тэрыторыі, усведамляюць сябе сябрамі адной супольнасці, якая мае працяг як у мінулае, так і ў будучыню. Як правіла, размаўляюць на адной мове, хаця гэта не абавязкова, возьмем у прыклад тых жа швейцарцаў, і прытрымліваюцца агульнага разумення таго, хто яны ёсць і што адрознівае іх ад іншых. Важнымі фактарамі тут з'яўляюцца сімвалы – сцяг, герб, гімн, якія мусіць мець кожная нацыя. Увогуле, паколькі нацыя гэта ўяўны, нафантазіраваны, груба кажучы, канструкт, то сімвалы граюць у ёй агромную ролю. Нацыя – гэта найперш аб ідэнтычнасці, найперш аб калектыўнай волі і калектыўнай свядомасці. Адкуль з'явіліся нацыі? Практычна ўсе аналітыкі адзначаюць, што пачаткам пераможнага шэсця нацыяналізму па Еўропе, а потым і па свеце, была вялікая французская рэвалюцыя 1789-1794 гадоў. Менавіта тады на змену канцэпцыі караля і ягоных падданых прыйшла канцэпцыя адзінага народу, адзінай нацыі. Саслоўны падзел быў адкінуты, і на ягонае месца прыйшла ідэя аб нацыянальнай еднасці. Вядома, для таго, каб яна апанавала думкамі масаў, масам трэба было гарантаваць роўныя правы, то бок даць кожнаму рэальны шанец стаць элітай, незалежна ад паходжання. І гэта было зроблена, прынамсі на заканадаўчым узроўні. Так з'явілася французская канстытуцыя, якая абвясціла ўсеагульную роўнасць і былі ліквідаваныя прывілеі дваран і духавенства. Такім чынам буржуазія, якая руліла гэтым працэсам, як бы казала масам: «Усё, зараз мы жывем па-новаму. І няважна, хто ты – сялянін, працоўны ці рамеснік. Кожны можа стаць губернатарам, купцом, чыноўнікам ці буйным землеўласнікам». Гэты момант роўнасці, хай толькі і дэклараванай, прынцыпова важны ў канцэпцыі грамадзянскага нацыяналізму. Калі мы кажам, што нацыі з'явіліся на рубежы 18-19 стагоддзяў, гэта абсалютна не значыць, што падобных на іх канструктаў і супольнасцяў не было раней. І раней людзі аб'ядноўваліся пад парасонамі будь-якіх агульных ідэнтычнасцяў. Гэта быў найперш род. Гэта была гільдзія. Гэта было саслоўе. Былі і розныя памесныя ідэнтычнасці, завязаныя на тэрыторыі.
крывічы, драўляне, галы, баварцы і гэтак далей. Аднак менавіта канцэпцыя нацыянальнай дзяржавы стала першай, якая сабрала людзей менавіта ў такой форме, па прызнаку тэрыторыі, культуры, агульных сімвалаў, агульнай ідэнтычнасці і пры гэтым фармальнай роўнасці перад законам. Буйнейшыя з сучасных еўрапейскіх нацый узніклі шляхам больш ці менш гвалтоўнага аб'яднання невялічкіх этнасаў пад дахам аднаго дамінуючага. На тэрыторыі Гішпаніі былі, напрыклад, каталонцы, галісійцы, баскі, арагонцы і яшчэ дзясятак этнасаў. Аднак сёння ўсе яны гішпанцы. То бок нацыя, аб чым мы яшчэ пагаворым пазней, гэта заўсёды уніфікацыя, нярэдка прымусовая. Чаму з'явіліся нацыі? Каб не паглыбляцца ў тэорыю нацыяналізму, адзначым, што да з'яўлення нацый і нацыянальных дзяржаваў спрычыніўся цэлы шэраг фактараў. І даследчыкі спрачаюцца, якія ж з іх сталі асноўнымі. Мы зараз гэта высвятляць не будзем, бо гэта вельмі глыбокая і складаная тэма. Скажам толькі так, што фактараў гэтых было вельмі шмат, і яны ўзаемна ўзмацнялі адзін аднаго, і даволі цяжка сказаць, які з іх нарадзіў нацыю, а які стаўся яе вынікам. Гэта як размова пра яйка і курыцу. Пералічым самыя яўныя прычыны паходжання нацый. Па-першае, гэта індустрыяльнае грамадства. З'явілася індустрыяльная вытворчасць і масавая прамысловасць. З'явіліся і нацыі. Патрэбна было, каб вялікая колькасць людзей эмігравала з сельскай мясцовасці ў горад, атрымаўшы доступ да сацыяльных ліфтоў, большых заробкаў, масавай адукацыі і гарадской культуры. Па-другое, гэта секулярызм. Замест манарха, які з'яўляецца намеснікам Бога на зямлі, з'яўляецца парламент ці прэзідэнт, ці нейкі іншы кіроўны орган, які, аднак, ужо кіруе ад імя нацыі, як бы выражаючы яе волю. То бок, у пэўным сэнсе народ замяшчае Бога. Карыстаючыся класіфікацыяй аўтарытэтаў па эрыху Фрому, гэта ўжо не традыцыйны аўтарытэт, які кіруе таму, што так заведзена спакон веку. Не боская ўлада, гэта аўтарытэт рацыянальны, назначаны згодна з законамі чалавечага міру, канстытуцыі і воляй народа. Секулярызм нацыяналізма праявіўся яшчэ і ў тым, што падчас буржуазных рэвалюцый у Еўропе духавенства было моцна пасунута не толькі ў палітычнай уладзе, але і ў плане маёмасным. У Францыі гэта прыняло характар прамых рэквізіцый, калі землі духавенства проста забіраліся дзяржавай. Так, пад лозунгамі аддзялення царквы ад дзяржавы адбывалася пераразмеркаванне зямлі і багаццяў на карысць новага кіруючага класа – буржуазіі. Па-трэцяе, вельмі важным момантам для ўмацавання парадыгмы нацыянальнай дзяржавы з'яўляецца таксама шырокі распаўсюд друкарства і ўдасканаленне друкарскіх станкоў. Хаця друкарскі станок быў вынайдзены ў Еўропе яшчэ ў 15 стагоддзі, доўгі час кнігі рабіліся вельмі невялікімі накладамі і былі даступныя толькі багатым людзям. Да таго ж, царква ў Еўропе, а тады якраз быў перыяд контррэфармацыі, моцна супрацьстаяла распаўсюду друкарскіх станкоў. Толькі бліжэй да сярэдзіны 18 стагоддзя кнігі робяцца сапраўды даступнымі для людзей ужо з сярэднім дастаткам. З'яўляецца таксама каляровы друк. А ў 1810 годзе быў вынайдзены паравы друкарскі станок, які дазваляў друкаваць да 12 000 аркушаў за гадзіну. Зразумела, гэта справакавала выбух кнігадрукавання і ягонае істотнае патанненне. Што гэта значыла? Што распаўсюд ведаў істотна паскорыўся. А што было яшчэ больш важна, масавае кнігадрукаванне зрабіла магчымым адзіную уніфікаваную адукацыю, якая таксама стала масавай. Вось гэтая уніфікацыя тут грае ключавую ролю. Праз масавую адукацыю адбывалася насаджэнне адзінай ідэнтычнасці на вялікіх тэрыторыях, стала магчымым цэнтралізавана, канвеерным спосабам прывіваць мільёнам людзей супольную культуру, аднолькавае ўяўленне пра мінуўшчыну, карацей, усё тое, што мы зараз называем нацыянальнай ідэнтычнасцю. Ну і яшчэ адным момантам, які паскорыў развіццё нацыяналізму, стаў пераход армій з прафесійных у масавы. Калі раней воінскі абавязак быў справай невялікіх груп прафесіяналаў, рыцараў, шляхты, якія былі звязаныя са слоўнымі сувязямі і доўгам перад сваім сеньёрам альбо каралём, то з часам цэлы шэраг фактараў прымусіў эліты фарміраваць ужо масавыя арміі. Такім чынам з'явілася неабходнасць набіраць жаўнераў, прытым ахвотных і матываваных, а не рэкрутаў, якія ваююць паднявольна. І набіраць іх прыходзілася з учорашніх сялян, пралетарыяў і дробных рамеснікаў. Прымусіць прасталюдзінаў зацята ваяваць за інтарэсы іхніх гаспадароў даволі такі складана. То бок трэба было, каб яны атаясамлялі сябе з гэтай нацыяй і з гэтай ідэяй.
А што яшчэ больш важна, давесці гэтым людзям перспектывы сацыяльнага і кар'ернага росту праз армейскую службу, для чаго і патрэбна было разбурэнне саслоўнага падзелу. Толькі такім чынам можна было стварыць масавую армію, каб перамагаць у войнах новага тыпу. Зараз аб відах нацыяналізму. Ёсць два галоўных тыпы нацыяналізму, якія даволі моцна адзін ад аднаго адрозніваюцца. Першы – гэта грамадзянскі нацыяналізм. Ён кажа аб тым, што далучаць сябе да пэўнай нацыі можа любы, хто атаясамляе сябе з яе палітычным арганізмам і калектыўнай свядомасцю. Умоўна кажучы, калі ты мурын у Швецыі, але размаўляеш па-шведску, лічыш сябе шведам, святкуеш Дзень незалежнасці Швецыі, то ты швед. Такога нацыяналізму прытрымліваюцца большасць нацыяналістычных груп і партый у свеце. І можна сказаць, што ён нават стаў нормай для многіх еўрапейскіх грамадстваў увогуле. І такая пазіцыя збольшага нават перастае лічыцца нацыяналістычнай. З ростам талерантнасці і глобалізацыі у грамадстве сталі меней звяртаць увагу на колер скуры, а болей на палітычную лаяльнасць, на тое, якіх каштоўнасцяў ты прытрымліваешся. Іншы тып нацыяналізму этнічны альбо прымардыялісцкі. Ён кажа, што прынцып нацыі усталёўваецца па крыві. Альбо па рэлігіі. Гэта таксама адзін з варыянтаў. То бок табе мала жыць недзе і вызнаваць сябе кімсьці. Ты можаш быць часткай супольнасці толькі па праву этнічнай прыналежнасці да яе. То бок там рэальна глядзяць на колер скуры, на нос, на колер валосся. Напрыклад, ты не можаш называць сябе жыдом, калі ў цябе няма хаця б 1/8 часткі жыдоўскай крыві, альбо калі ты не прыняў іўдаізм. Такога нацыяналізму прытрымліваюцца неанацысцкія і ультраправыя партыі, а таксама некаторыя ультранацыяналістычныя ўрады, як той жа Ізраіль. Трэба сказаць, што зноў жа з-за глобалізацыі, а таксама з-за таго, што расізм стаў маргінальнай і агульнаасуджальнай з'явай, такі нацыяналізм пакрысе адмірае. Альбо, як мінімум, ягоная рыторыка робіцца меней агрэсіўнай. Нават ультраправыя партыі імкнуцца хаця б для віду трымаць у сябе некалькі прадстаўнікоў нацыянальных меншасцяў ці іншаземцаў з іншым колерам скуры, каб пазбегнуць абвінавачанняў у расізме. Напрыклад, у расійскай НБП у свой час быў вельмі каларытны мурын Бенес Айо, напалову угандыец, напалову расіец, які нарадзіўся ў Латвіі. Альбо нацыянальны фронт Марын Ле Пен, у якім ёсць цемнаскурая жанчына з краіны Магрыбу, на якую ківаюць галавой пры кожным удобным выпадку. Маўляў, глядзіце, мы не расісты. Пазіцыя анархістаў па нацыяналізме, трэба сказаць, генеральна не змянілася за апошнія 100 год. Па праўдзе, сучасныя анархісты карыстаюцца збольшага марксісцкім падыходам да нацыяналізму. Згодна з ім, нацыя – гэта уяўны штучны канструкт, створаны кіруючым класам для таго, каб згладзіць класавы канфлікт і аб'яднаць працоўных вакол сябе і сваёй нацыянальнай ідэі. Такім чынам, любыя рухі ў абарону нацыі карысныя толькі буржуазіі, то бок элітам, якія і выдумляюць гэтую нацыянальную ідэю, і ідуць на шкоду працоўным, бо вядуць іх у лона буржуазнай ідэалогіі і замінаюць класавай барацьбе, то бок падмяняюць іхнія сапраўдныя інтарэсы уяўнымі буржуазнымі. І нельга сказаць, каб гэты падыход быў цалкам няправільны. Аднак ён празмерна спрашчае такую складаную і шматгранную з'яву як нацыяналізм і сваім дагматызмам не дазваляе нам зрабіць цвярозы і актуальны аналіз рэчаіснасці. Такі падыход разглядае нацыі як нешта неістотнае, а нацыянальную ідэнтычнасць як тое, што можна ігнараваць і цалкам адкідаць. Нацыі уяўны канструкт? Добра, але гэта нічога не тлумачыць. Калі за гэты уяўны канструкт, гэтую падавалася б хімеру, людзі гатовыя забіваць, гінуць, змагацца з усёй адданасцю, то што нам з таго, што гэты канструкт уяўны? Ды і што значыць гэтая уяўнасць? Людзі адной нацыі падзяляюць адну культуру, адну ідэнтычнасць, адну гісторыю, адну мову і тэрыторыю. Гэта хіба іх не аб'ядноўвае? Хіба гэтыя фізічныя фактары гэта нейкі фантом? Не, гэта цалкам рэальныя рэчы. І калі анархісты кажуць, маўляў, клас гэта рэальна, а нацыя это уяўна, то адразу хочацца сказаць, што змяніць клас нават прасцей, чым змяніць нацыю. Бо ў цябе з'явіліся, напрыклад, болей грошаў. Бац, ты купіў бізнес, альбо выгадна інвеставаў. І ўсё, ты перайшоў з класа працоўных у клас эксплуататараў. А вось пераняць культуру і мову іншага народу, перасяліўшыся на ягоную тэрыторыю, патрабуе куды большых высілкаў. Спрошчаны сякерны падыход да нацыянальнага пытання часта прыводзіць да таго, што альтэрнатывай нацыяналізму анархісты спрабуюць прадставіць даволі прымітыўны касмапалітызм. Маўляў, ні нацыі, ні дзяржаваў,
Усе мы дзеці адной планеты Зямля. А таксама татальнае непрыяцце ўсяго нацыянальнага. Некаторыя любяць любую апантанасць нацыянальнай тэматыкай называць нацыяналізмам. Альбо надаюць негатыўную ацэнку любым рухам за незалежнасць і сепаратысцкім рухам. Гэта нацыяналісты, не будзем іх падтрымліваць. Аднак не варта лепіць ярлык нацыяналізма абсалютна на ўсё, што не попадзе. Гэта замінае аб'ектыўнаму аналізу рэчаіснасці і стварае блытаніну ў тэрмінах. Што такое нацыяналізм, я сказаў вышэй. Гэта заўсёды ідэалогія, гэта комплекс поглядаў і каштоўнасцяў, стройная сістэма ўяўленняў. Размаўляць на сваёй мове такім чынам – гэта не нацыяналізм. Сказаць «жыве Беларусь» – гэта яшчэ не нацыяналізм. І лічыць сябе беларусам – гэта таксама яшчэ не нацыяналізм. Такім чынам падсумуем гэтую частку. Нацыяналізм як з'ява з'явіўся на рубежы 18-19 стагоддзяў, адначасова з індустрыяльнай рэвалюцыяй і развалам манархій у Еўропе. Ёсць два галоўных тыпы нацыяналізму – грамадзянскі і этнічны. Першы стаў мейнстрымам дэмакратычных краін, другі моцна змяніўся з часам і ў чыстым выглядзе даволі рэдка сустракаецца. Большасць анархістаў прытрымліваецца класічнага марксісцкага падыходу на нацыяналізм, які, хаця і не з'яўляецца цалкам няправільным, вельмі спрашчае рэчаіснасць. Зараз аб плюсах і мінусах нацыяналізму. Пачнем з плюсаў. Першы плюс – нацыяналізм можа граць вызваленчую ролю. Думаю, ні ў каго няма сумневаў у тым, што нацыянальны прыгнёт для многіх людзей – сумная рэчаіснасць. Рэальна, многім народам адмаўляюць у праве звацца сабой, забараняюць размаўляць на сваёй мове, караюць за святкаванне нацыянальных святаў. І нацыяналізм з'яўляецца самым простым выхадам з сітуацыі нацыянальнага прыгнёту. Нашу маленькую нацыю не прызнаюць больш магутныя нацыі? Окей, тады мы створым сваю дзяржаву і заявім пра сваё права на самавызначэнне. І тут, вядома, трэба адрозніваць яшчэ два тыпы нацыяналізму – імперскі і вызваленчы. Імперскі нацыяналізм мае на ўвазе падпарадкаванне, а часам і знішчэнне суседніх народаў. Ён у адкрытую пастулюе шавінізм, то бок ідэю аб тым, што вось нашая нацыя вышэйшая за іншыя. А яшчэ лепей, вы ўсе увогуле не да нацыі. Вас не існуе. Як расійскія шавіністы-ватнікі кажуць пра беларусаў увесь час, што беларускай нацыі не існуе, а нашая мова – гэта дыялект расійскай. Класічныя прыклады такіх нацыяналізмаў – гэта расійскі, турэцкі, сербскі. Важна, у такіх нацыяналізмах таксама ў якасці апраўдання ўласных экспансіянісцкіх дзеянняў выкарыстоўваецца наратыў аб прыгнёце. То бок імперскія шавіністы вельмі любяць казаць «нас прыгнятаюць, нас атакуюць» і падаўляючы сепаратысцкія рухі, мы ўсяго толькі абараняемся. Забараняючы людзям размаўляць на рэгіянальных мовах, мы мацуем цэласнасць нацыі, якую хочуць раскалоць ворагі. Да прыкладу, паглядзіце, той жа Крэмль увесь час кажа, што іх хочуць знішчыць амерыканцы. І гэта выкарыстоўваецца як нагода для насаджэння рускага нацыяналізму і закручвання гаек унутры краіны. Іншы, вызваленчы нацыяналізм, мае на ўвазе наадварот не падпарадкаванне іншых, а выхад нацыянальнай супольнасці з падпрыгнёту. Звычайна ён ідзе пад знамёнамі вельмі простых лозунгаў. Прызнаць пэўную нацыю і яе суверэнітэт на тэрыторыі, дазволіць вольнае ўжыццё роднай мовы, выдаліць іншаземцаў з кіруючых пасад і павыходзіць з усіх міжнародных дамоваў, якія абмяжоўваюць суверэнітэт нацыі. Прыклады такіх нацыяналізмаў – украінскі, беларускі, курдскі, каталонскі. Заўважу, тут вельмі важна разумець, што вызваленчы нацыяналізм – гэта не значыць заўсёды добры. Нацыянальна-вызваленчая барацьба можа адбывацца таксама пад рэакцыйнымі лозунгамі, і нацыяналісты прыгнечаных краінаў могуць быць тымі яшчэ шавіністамі. Напрыклад, харваты хацелі стварыць незалежную ад Сербіі дзяржаву. Як толькі ў 1941 годзе ў іх гэта атрымалася, харвацкія нацыяналісты пачалі генацыд цыганаў, жыдоў і тых жа сербаў на сваёй тэрыторыі. То бок, хаця адносна сербаў яны былі прыгнечаныя, яны самі сталі прыгнятальнікамі цыган і жыдоў. Альбо, напрыклад, у краінах Афрыкі многія нацыянальна-вызваленчыя антыкаланіяльныя групоўкі дзейнічаюць пад знамёнамі ісламізма і патрабуюць, акрамя нацыянальнага вызвалення, устанаўлення шарыяту. Аднак факт застаецца фактам.
Сярод шэрагу розных формаў прыгнёту існуе таксама і прыгнёт нацыянальны. І нацыяналізм дапамагае вялікім масам людзей на пэўных этапах гісторыі вызваліцца ад нацыянальнага прыгнёту і заявіць сваё права на ідэнтычнасць. Так адбылося, напрыклад, у 2014 годзе ва ўкраіне, калі ўкраінскі нацыяналізм сыграў вялікую ролю ў мабілізацыі людзей на рэвалюцыю супраць Януковіча і ў абарону ад расійскай каланіяльнай агрэсіі. Другі плюс – нацыяналізм рэальна ратуе культуры і мовы, якія знаходзяцца пад пагрозай знікнення. Так былі ўратаваныя ўжо немала моваў. Гэта і чэшская, і баскская, і іўрыт. Ды і думаю, ніхто не будзе сумнявацца ў тым, што беларуская мова застаецца хай занядбанай, але жывой, у многім дзякуючы высілкам беларускіх нацыяналістаў. Зараз, што датычна мінусаў. Першае. Нягледзячы на вызвольны патэнцыял нацыяналізма, ён на практыцы нярэдка выліваецца ў шавінізм і прыцясненне іншых народаў. Гэта вельмі добра бачна на тых жа Балканах. Для рэалізацыі свайго нацыянальнага праекту нацыяналісты вельмі часта абіраюць шлях гвалтоўнага падаўлення і уніфікацыі іншых народнасцяў, якія пражываюць на тэрыторыі тытульнай нацыі. Тытульная нацыя вельмі часта, зрабіўшыся тытульнай, з прыгнечаных ператвараецца ў прыгнятальнікаў. Яшчэ адзін прыклад тыя ж ізраільцяне, якія, будучы ганімымі па ўсім свеце, заснавалі сваю дзяржаву ў 1948 годзе і з таго часу вельмі жорстка прыгнятаюць народ Палесціны, падвергнуўшы яго спачатку дэпартацыі, потым фактычнаму апартэіду і зараз утрымліваюць вялікую частку гэтага народу ва ўмовах блакады і паражэння ў самых базавых правах, праве на перасоўванне, праве на свабоду, праве на асабістую бяспеку і гэтак далей. Трэба адзначыць, што некаторыя нацыяналістычныя рухі спрабуюць пазбегнуць такога павароту. І тут вельмі цікавым робіцца досвед сірійскага Курдыстану, альбо Ражавы, якой атрымоўваецца пазбегнуць сур'ёзных міжэтнічных канфліктаў на сваёй тэрыторыі, дзякуючы пабудове свайго палітычнага праекту на прынцыпах федэралізма. Другое. Нацыяналізм не вырашае асноўных праблемаў, якія стаяць перад грамадствам і чалавецтвам. Глобальныя, фундаментальныя праблемы, такія як няроўнасць, знішчэнне прыроды, аліенацыя чалавека, яны не вырашаюцца ў межах нацыяналістычнай парадыгмы. Мэта гэтай ідэалогіі даволі вузкая – спыніць нацыянальны прыгнёт пэўнай групы насельніцтва і зрабіць калектыўную ідэнтычнасць пануючай на пэўнай тэрыторыі. І ўсё на гэтым. Трэцяе. Нацыяналізм можа з інструмента вызвалення сам па сабе стаць зброяй прыгнёту ў руках кіруючага класу. І я зараз не пра прыгнёт іншых нацыянальнасцяў, аб чым я ўжо казаў вышэй, а пра прыгнёт сваёй жа уласнай нацыі. Паколькі нацыяналізм не мае на ўвазе ліквідацыю класавага падзелу, гэта прыводзіць да таго, што пасля атрымання нацыянальнай незалежнасці няроўнасць, эканамічная эксплуатацыя і палітычны прыгнёт не толькі не памяншаюцца, але часам нават і павялічваюцца. Прасцей кажучы, мы пазбаўляемся ад улады паноў замежных, і на іхняе месца становяцца паны нашыя, родныя. А дзе гарантыя, што гэтыя паны будуць лепей? Фактычна гэтай гарантыі няма. Вось Лукашенка – беларус. Аднак гэта ж не замінае яму быць дыктатарам. І абсалютна нішто таксама не замінае яму заўтра апрануць вышыванку і загаварыць па-беларуску. Аднак захаваць усё той жа палітычны рэжым і сажаць людзей у турмы за перакананне. Нацыянальныя эліты, звычайна гэта людзі з буйнымі грашыма, робячыся палітычнымі кіраўнікамі, гэтаксама ж зацікаўленыя ў захаванні ўлады і ўмацаванні свайго становішча. Нацыянальная буржуазія, якая прыходзіць на месца замежнай, будзе гэтаксама ж пераследаваць свае фінансавыя інтарэсы, а не інтарэсы большасці народу. І зразумела, што фінансавыя інтарэсы класа капіталістаў істотна разыходзяцца з фінансавымі інтарэсамі ўсяго астатняга насельніцтва. І гэта можна праследзіць на прыкладзе той жа вясны народаў, шэрагу нацыянальна-вызваленчых рэвалюцый, якія адбыліся ў Еўропе ў сярэдзіне 19 стагоддзя. Усе яны прайшлі пад вызваленчымі лозунгамі «Свабоду, свабоду, свабоду». Мелася на ўвазе нацыянальнае вызваленне і скіданне манархій. Аднак рэспубліканскія ўрады, якія прыйшлі пасля манархіі, гэтаксама ж душылі, расстрэльвалі і забівалі паўстаўшых людзей. Дастаткова ўзгадаць, што падчас падаўлення парыжскай камуны ў 1872 годзе было забіта больш за 30 000 чалавек. І рабіў гэта хто? Трэцяя французская рэспубліка. Цалкам сабе дэмакратычная нацыянальная дзяржава.
І яшчэ, паколькі я анархіст, хацелася б даць адказ на пытанне, ці сумяшчальныя анархізм і нацыяналізм. У розны час з'яўляліся групы, якія спрабавалі сумясціць анархізм і нацыяналізм. Гэта этнаанархісты і нацыянал-анархісты. Зрэшты, гэта заўсёды былі маргінальныя групоўкі, нават у нешматлікім анархісцкім руху. Прычына відавочная. Нацыяналізм апрыёры мае на ўвазе дзяржаву, што для анархізма непрымальна. Уніфікацыю моваў і культур, што таксама супярэчыць анархісцкім прынцыпам калектыўнай і асабістай свабоды. Аднак жа гэта не значыць, што анархісты мусяць цалкам дыстанцыявацца ад нацыянальнай павесткі і заўсёды абвяшчаць любога нацыяналіста ворагам. Гісторыя ведае сітуатыўныя саюзы між анархістамі і нацыяналістамі. У Гішпаніі ў 1930-х, калі баскі і анархісты сумесна біліся супраць дыктатуры Франка. На поўдні Украіны ў 1919-м, калі Махно заключыў часовы саюз з Петлюрай. Альбо зараз у Каталоніі, калі анархісты падтрымалі рух за незалежнасць Каталоніі ад Гішпаніі. На мой погляд, анархісты мусяць падзяляць вызваленчую частку павесткі нацыяналізма і праяўляць крытычную салідарнасць з нацыянальна-вызваленчымі рухамі, але адначасова жорстка і бязлітасна змагацца супраць нацыяналізма імперскага, бо ён то ўж сапраўды антыпод анархізма і свабоды ўвогуле. Падсумуем другую частку. Плюсы нацыяналізма – гэта ягоны вызваленчы патэнцыял і здольнасць захоўваць і ратаваць малыя культуры. Мінусы – частае спрыянне шавінізму і нецярпімасці, здольнасць стаць ідэалогіяй эліт для таго, каб больш зручна эксплуатаваць масы, а таксама няздольнасць нацыяналізма вырашыць глобальныя праблемы, якія стаяць не толькі перад чалавецтвам, але і перад асобнымі народамі. Анархізм і нацыяналізм збольшага несумяшчальныя, аднак могуць мець кропкі перасячэння. Спадзяюся, вам спадабаўся гэты падкаст. І не забудзьцеся заглянуць у апісанне, там троху літаратуры для самастойнага вывучэння. Абавязкова падпішыцеся на мяне там, дзе вы паслухалі гэты падкаст. У Тэлеграме, на SoundCloud альбо на Ютубе. Ну і перашліце гэты падкаст сябрам. Будзем разважаць, адукоўвацца, а потым і змагацца разам. З вамі быў Мікола Дзядок. Усім дабра і крытычнага мыслення.